Прывітанне, гэта Крысціна Кава і праграма «Беларускае золата» на імі радыё. Дзень добры. І сёння у эфіры не Крысціна Кава, а Діяна Балыка. І я новая ведучая беларускага золата. А сённяшняя моя госця гэта Марына Савіцкая, беларуская радыёжурналістка, вядучая арганізатарка музычных імпрэз. У 2010-2020 годах яна працавала на беларускім рок-радыё «Сталіца», дзе актыўна прасоўвала беларускіх артыстаў, у тым ліку і пачаткоўцаў. Яна вела шматлікія культурніцкія імпрэзы, сярод якіх буйныя міжнародныя фестывалі «Свята Сонца» і «Наш Грунвальд». Помніце? Шматразова была ў журы розных конкурсаў, ад падзей «Музыкальнае движение Мінска» да «Эксперты Бай». У 21 годзе Марына, як і многія з нас, з'ехала ў Кіеў, а ў 22 годзе ў Варшаву. І тут яна ўжо працягнула сваю дзейнасць. Вела мерапрыемствы, сярод якіх міжнародны дабрачынны фестываль «Опор», «Летуцень» і іншыя. Незменная ведучая буйнога фэсту «Грай», які пройдзе ў Варшаве восенню. Працавала ведучай музычнага ютуб-шоу. У 24 годзе разам з Алексеем Ажогіным арганізавала першую эміграцыі беларускую музычную прэмію «Увага». І таксама прымала ўдзел у міжнародным праекце «Voices Across Borders». У цэнтры дзейнасці Марыны падтрымка беларускай культуры і музыкі. Вітаем Марыну. Добрый вечар, вельмі прыемна насамрэч тут знаходзіцца ў гэтай студыі. Дзякуй за запрашэнне. І я ўпэўненая, што гутарка сёння музычны рух будзе вельмі цікавая. Дзякуй. Добрый вечар. Добрый вечар. Марыначка, колькі беларускіх фестываляў сёння адбываецца ў Польшы? Гэта ўжо сапраўдная культурніцкая з'ява ці не? Мне падаецца, што фестывалі у замежжы наогул беларускія, яны самыя розныя. Як па маштабах, так і менавіта па фарматах сваіх. Таму што вось літаральна на гэтых выходных у Кракаве адбываўся фэст «Летуцень», і толькі там адбываліся 3 сцэны, 3 розныя сцэны. Гэта электронная, гэта этна і гэта галоўная сцэна. Дык вось, калі вось так падлічыць, колькі нават на звычайных падзеях, буйных падзеях адбываюцца музычных рокаў, атрымліваецца, што проста безліч. Гэтак жа сама і з наогул фестывалямі. Я думаю, што шмат хто з нас, хто цікавіцца музычным жыццём беларускім у эміграцыі, ведае ў Польшчы такія фэсты, як «Тутака», як «Летуцень», як «Грай» і гэтак далей. Але ёсць жа яшчэ і больш такія прыватныя, лакальныя, і таму я думаю, што калі іх проста падсумоўваць усіх, я думаю, што па вялікім рахунку можа і на сотачку назбіраць. Нічога сабе. А чаму нават у эпоху Spotify, Ютуба людзі ўсё роўна хочуць ісці на жывыя канцэрты? Таму што гэта эмоцыя. Таму што гэта, ведаеш, як пакамунікаваць адно з адным у жывым фармаце, то бок, калі ты сустракаешся на тых жа самых фестывалях, да прыкладу, альбо проста там за келихам віна, альбо, можа быць, гарбаткай, таксама варыянт. Гэта адзін варыянт. Другі варыянт — гэта калі вы сустракаецеся онлайн праз камеру. Усё адно гэта крышку іншы вайб, гэта крышку іншы настрой, але, канешне, калі няма магчымасці далучыцца афлайн, ножкамі прыехаць, таму што нават цяпер не ўсе беларусы маюць такую магчымасць атрымаць тую ж самую візу, трапіць у Польшу ці яшчэ кудысьці. Але хаця праз онлайн далучыцца, гэта ўжо шчасце для іх. І класна, што ёсць такія праекты, да прыкладу, як робіць Саша Шарнуха, Міністэрства сепультуры, Сепультура Лайв, альбо калі ідзе трансляцыя з розных жывых канцэртаў. Гэта таксама магчымасці для слухачоў, гледачоў не толькі з Беларусі, але ж яшчэ і там са Штатаў, з Карэі, адкуль заўгодна далучыцца менавіта да ўсіх гэтых рухаў. Ведаеш, у мяне ёсць сябры, якія і візы робяць, і набываюць квіткі, каб прыехаць на гэтыя беларускія фэсты, бо на Беларусі яны не могуць пачуць гэтых музыкаў. Гэта сапраўды факт, і больш за тое, мне падаецца вельмі мілым фактам, што некаторыя людзі, якія прыязджаюць на нават такія буйныя фэсты, кшталту «Летуцень», «Тутака» і так далей, у першую чаргу, напэўна, мы ўсё ж пра «Тутаку» зараз размаўляем,
што шмат хто з іх мае магчымасць і нават большае жаданне застацца пажыць у намёце, там, дзе ён камунікуе не толькі з беларусамі, але ж яшчэ з людзьмі з Эстоніі, з Фінляндыі і гэтак далей. І ў іх быццам бы свой другі ўжо фэст паралельна адбываецца. Гэта таксама вельмі класна. О, гэта вельмі цікавае назіранне. Як ты лічыш, гэтая музыка і гэтая камунікацыя на фэсце, яна больш забаўляльная ці яна больш аб'ядноўвае людзей і дае ім нейкія іншыя сэнсы? Слухай, тут насамрэч можна шмат пра што размаўляць, таму што мне падаецца, што пасля там 20-го года і гэтак далей усе гэтыя фестывалі, асабліва буйнога фармату, яны набываюць і дадатковыя сэнсы, таму што ладзіцца нямала аўкцыёнаў, нямала дыскусій тэматычнага накірунку, якія закранаюць не толькі вось тое, што вось цяпер мы знаходзімся на культурніцкай падзеі, мы можам танчыць пад там РСП ці яшчэ кагосьці, але ж яшчэ і вяртаю ў нашу рэчаіснасць. Рэчаіснасць складаную, відавочна складаную. І тое, што нават у такіх імпрэзах уздымаюцца гэтыя складаныя тэмы, мне падаецца, гэта таксама вельмі важна. Асабліва, калі мы маем магчымасць неяк дапамагчы праз тыя ж самыя аўкцыёны і падтрымаць тых, каму патрабуецца наша дапамога. І вось гэта вельмі цікавае пытанне, і у працяг хацела б спытаць, ці з'яўляюцца беларускія фестывалі ў Польшы самаакупным бізнесам, або гэта пакуль трымаецца ўсё на энтузіязме і грантах? Складанае пытанне, таму што я знаю толькі адзін вялікі фестываль, які працуе наогул без грантаў. Гэта фэст Грай. Таму запрашаю ўсіх і падтрымаць і музыкаў, і арганізатараў, і ўсіх, хто стварае гэты рух. Гэта вельмі складана. Таму што, нягледзячы на тое, што мы шмат на якіх івэнтах кажам пра тое, што культуру трэба падтрымліваць і гэтак далей, але па факце мы сутыкаемся з тым, што далёка не ўсе людзі прыходзяць на канцэрты і гатовыя рублём. Нават калі змяняюцца фарматы фестывалю, калі раней фэст быў з бясплатным уваходам, і раптам з'яўляецца кошт на ўваход, то гэта адразу ўжо утрымлівае ў сабе нейкую такую крытыку. А чаму гэта так? А я не хочу плаціць, а няхай артысты забаўляюць. Ёсць такое. Канешне, не ўсе так думаюць, но але тое, што пытанне гэта існуе, гэта праўда. І тут, канешне, асобны вялізны паклон арганізатарам фэстаў, таму што фэстаў, канцэртаў, культурніцкіх рухаў, што яны працягваюць гэта рабіць, таму што вельмі ідэйная гэта частка. Ну, калі ласачка, запрасі нашых слухачоў на гэты фестываль Грай. Калі ён адбудзецца, дзе можна набыць квіткі? Шчыра, я так люблю фестываль Грай, што гэта проста вах. Чаму? Таму што там не толькі можна пачуць нашых адметных і выбітных артыстаў, кшталтоваць у гэтым годзе гэта будзе Вольскі, Джей Морс, разбітае сэрца пацана, дзецюкі, дай дарогу. Ну вось усе гэтыя кіты нашы. Окей, не ўсе, але многія адметныя нашы беларускія кіты, менавіта яны ўсе сустракаюцца кожны год на фестывале Грай. Яшчэ А ў якія даты гэта будзе? 5 верасня. 5 верасня запрашаем усіх на фестываль Грай. Я могу сказаць, што нават непадалёк ад гэтай студыі, таму вам, калі раптам у вас будзе працоўны вечар гэты, то далёка сыходзіць, можа, і не давядзецца, проста заставайцеся тут побач і будзем бамбіць разам усю гэтую гісторыю. Яшчэ за што люблю фестываль Грай, дык гэта за падтрымку маладых артыстаў. Таксама шмат хто гаворыць пра тое, што трэба падтрымліваць маладую сцэну і гэтак далей, а на практыцы так атрымліваецца заўсёды не кожны дзень. Але у 23-м годзе арганізатары фестывалю Грай нават ладзілі асобны іспыт. Быў папярэдні івэнт, на якім сустрэліся маладыя артысты, і вось у ADS Club яны ладзілі спаборніцтва, было журы, былі прыхільнікі, якія прыйшлі падтрымаць сваіх, і такім чынам абіралася, хто будзе выходзіць уласна у дзень фестывалю, так бы мовіць, разагрэў, хто будзе прадстаўляць. У гэтым годзе таксама ўсё адбываецца і з маладымі артыстамі, нават цяпер назіраецца актыўны рух, таму што
Арганізатары запусцілі спачатку магчымасць Google форму, праз якую любы музыка малады мог даслаць сваё пажаданне кшталту. Мы хочам выступіць на фестывалі «Грай». Вось нашыя спасылкі, вось мы можам далучыцца. Окей, ўсё супер, ўсё клас. Але пры гэтым было журы, каля 5 чалавек. Яны адабралі з усіх гэтых заявак 10. І цяпер ідзе вельмі актыўнае, вельмі гарачае галасаванне за гэтых артыстаў, і хтосьці з іх адзін пераможца акурат і выступіць перад усімі гэтымі хадлайнерамі, не пабаюся гэтага слова. Божачкі, як гэта цікава. Вось ёсць у мяне да цябе асабістае пытанне. Падаецца, весці фестывалі вельмі проста. Ну, выходзіш на сцэну і гавары сабе ў мікрафон. Ці насамрэч усё так проста і ёсць, і якія ёсць падводныя камені ў такой працы? Мне падаецца, што калі ў цябе вялікі досвед працы з музыкамі, гэта адносна проста, асабліва калі ў цябе напарнік па сцэне вельмі прыемны, феерычны, лайтовы, гэта А крута. хто твой напарнік? Бывае па-рознаму, насамрэч. Вось на фестывалі «Грай» мы будзем працаваць з Валером Руселікам, якога цяпер можна ўбачыць на Белсайце, наогул блогер, таленавіты, шмат што ведае пра Беларусь у агульным, і таму мне падаецца, што вось такая калаба, яна будзе вельмі-вельмі цікавая. У мінулым годзе, да прыкладу, мы вялі фестываль «Грай», мой напарнік быў Олег Гарбус, купалавец. Таму... Канешне, знакаміты актор, мы ўсе яго ведаем добра-добра. Так, быў Лёша Сапрыкін, ну, Саша Памідораў, канешне. О, божачкі, якія цудоўныя асобы. Вось, усім ім прывітанне, канешне, ну і я думаю, што вельмі класна, асабліва, калі ты адчуваеш ад публікі вось гэты зваротны запал, і калі вы на адной хвалі, клас! А якая самая кранальная альбо смешная гісторыя здарылася з табой падчас арганізацыі фестываляў? Ты ведаеш, хто такія восы? Ты ведаеш, Не, што яны проста часам настолькі жудасныя, што проста капец. Ну, карацей, якая гісторыя адбывалася? Я вела фестываль, яшчэ ў Беларусі гэта было, і штось там распавядала у намётавым лагеры музыкам сваім знаёмым. Вось у мяне ў адной руцэ мікрафон, у другой руцэ у мяне бутэлька напоя газаванага, безалкагалёвага, што важна. І тут я штосьці распавядаю і настолькі зацікавілася, сышла ў глыб гэтай гісторыі, што нават не заўважыла, што я зрабіла глыток з гэтай бутэлькі, а там сядзела аса. О, божачкі! Вось, карацей, так, гэта было не самае прыемнае, што здаралася ў маім жыцці, але дасведчаныя людзі побач са мной гэтай музыкі стаялі, і адзін з іх мне адразу сказаў: слухай, давай цукар у руку, туды ваду, і прыкладае да вуснаў. Я так зрабіла, ўсё клас, не было нічога, то бок можна было працягваць сваю працу, але затым мяне палова фестываля хадзіла і пыталася: слухай, а чаму у цябе вусны ў цукры? Салодкае таму што. Божачкі, я б хуткую адразу выклікала. Дарэчы, вельмі часта на буйных фестывалях ёсць хуткія, гэта класна, гэта выратоўвае, як мінімум маральна падбадзёрвае. Дакладна, ну і разам з тым класна яшчэ, калі побач знаходзяцца дасведчаныя валанцёры, і сама каманда вельмі разумная, то бок нават калі б хутка не было, то валанцёраў выралілі, таму што аптэчка наша ўсё на імпрэзах, гэта правда. Ну, якая ты адказная жанчына, не пайшла па лекара, а працягвала працаваць. Гэта вельмі вялікую павагу выклікае да цябе. Дзякуй вяліка. А ці здарылася, што нейкі канцэрт, напрыклад, ледь не сарваўся? Ну, вось такая сітуацыя, як з восамі. Мог бы сарвацца, але як табе ўдалося выратаваць сітуацыю? Акрамя цукру. Гэта была не зусім мая сітуацыя, але гэта была замалёўка таксама з фестывалю, калі адзін з бубначоў вядомай беларускай каманды проста прараваў умоўна бубны. Лічыце, што падчас самого фестывалю зламаўся інструмент барабана. Як ты будзеш працаваць без барабану, калі ты такі запальны драйвовы рок-калектыў? А не я. Калі я тут спрацавала беларускай салідарнасць, якую я, дарэчы, вельмі-вельмі люблю, і музыкі з іншага калектыву адразу замянілі бубны на свае,
Ну, карацей, вось гэта вельмі паказальна насамрэч. І, напэўна, класна, што тады у лайнапе быў не толькі адзін калектыў, з якім, уласна, і адбылася ўся гэтая гісторыя, але ж на падтрымку прыйшлі як Чіп і Дейл. Божачкі, Іншыя. беларусы такія цудоўныя, такія неверагодныя, яны заўсёды прыходзяць падтрымаць адзін аднаго, і не толькі беларусы беларусаў, але беларусы падтрымліваюць і іншых, і заўсёды чую пра тое, што беларусы гэта знак якасці, гэта неверагоднасць, гэта падтрымка, і вельмі прыемна быць часткай гэтай супольнасці, безумоўна. А ці ёсць у табе, можа, уласны, які асабісты фестывальны рытуал ці традыцыя, без якой ты вельмі хвалюешся выходзіць на сцэну, ці ведаеш, вось калі гэта адбылося, то ўсё будзе добра? Перад фестывалем класна было паспаць, але так бывае далёка не заўсёды. На самім фестывалі я хутчэй заўзятая менавіта ў працу і вось усё гэта. Але пасля вядзення ў мяне ёсць традыцыя. У Беларусі заўсёды на завяршэнні вось такіх буйных фэстаў я ішла па шашлыкі. Для мяне гэта проста one love. Всё. І калі гэта было выканана, я разумела, што ўсё, значыцца, фестываль адбыўся класна нават і для мяне асабіста, не толькі як працаўніцы, так, радыё, альбо там вядучы, альбо яшчэ кагосьці, але разам з тым. А вось тут у эміграцыі крышачку змянілася мая традыцыя. З шашлыкоў я перайшла на блінчыкі. Ёсць у нас так, тут вельмі класная А яшчэ могуць быць і пончыкі. Так. Але класна, што, ведаеш, мне падаецца, што гэта быў фэст мінулага года, фестываль «Граю», зноў жа такі мы працавалі на вельмі вялікай буйной сцэне «Прагрэсія». І пасля гэтага, пасля вядзення ўсяго гэтага івенту, я прагулялася па грымёрках, і я зразумела, божахна, якія зоркі тут выступалі. І, напэўна, той момант, калі ты праходзіш па гэтых грымёрках, ты разумееш, што яны тут таксама тусаваліся, яны тут таксама былі, яны тут таксама... І момант выдыху, які сумяшчае разуменне таго, дзе ты знаходзішся, як ты знаходзішся, таму што ў момант працы ты папросту не маеш магчымасці звярнуць на гэта ўсю ўвагу. А вось пазней мне падаецца, што гэта пра выдых, і вельмі класна заўважаць гэта, не жыць на аўтамаце ўсё ж такі, а мець магчымасць. Безумоўна, і яшчэ пра тое, якая энергетыка застаецца ў гэтай прасторы. І вось пра сцэну «Прагрэсія» у мяне таксама ёсць пытанне для цябе. У сацыяльных сетках было шмат спрэчак пра фестываль «Out Loud», які таксама праходзіў на гэтай буйной сцэне «Прагрэсія», і мы таксама там пабачыліся з табой. І вось як табе сама гэтая падзея, і што ты думаеш наконт інтэграванасці беларускіх артыстаў у замежныя супольнасці, у тым ліку у апазіцыйныя расійскія івенты? Мне падаецца, што класна, што гэты івент быў, нават не гледзячы на ўсе гэтыя спрэчкі наконт там Дзень Расіі і гэтак далей, але я думаю, што аб'ектыўна пра Дзень Расіі там мала хто прыгадваў, калі б не нашы хвалёныя гэтыя сацыяльныя сеткі, там дзе бруду заўсёды хапае. І я думаю, што гэта вельмі класна, што беларускія музыкі інтэгруюцца з не толькі расійскімі апазіцыйнымі артыстамі, але ж яшчэ і з польскімі, калі яны спяваюць сумесныя кампазіцыі, калі яны такім чынам польскую аўдыторыю альбо расійскую аўдыторыю знаёмяць з тым, што робяць беларусы. Таму што гэта пра пашырэнне пабліка, і гэта пра тое, што тут насамрэч, вось у 26-м годзе мы маем магчымасць падтрымаць адзін аднаго, узбагаціць адзін аднаго і ўзяць досвед адзін аднаго. Гэта таксама вельмі-вельмі важна. Таму я за тое, каб мы падтрымлівалі, разумелі, безумоўна, каго мы падтрымліваем і дзеля чаго ўсё гэта адбываецца. І разам крочылі, таму што чым нас больш, тым лепш. Вельмі пагаджуся з гэтай думкай, таму што мне падаецца, што гэта яшчэ і пра маштаб таленту, і пра маштаб асобы, калі беларусаў запрашаюць замежныя буйныя знакамітыя выканаўцы на свае вялікія святы. Гэта, безумоўна, цуд. Ведаеш, мая дачка нарадзілася
у дзень России. І што мне з гэтым рабіць? Моя цудоўная маленькая беларусачка нарадзілася 12 июня. І вось у нас у сям'і гэта, безумоўна, найвялікшае свята, нараджэнне нашай дачкі, і для яе было буйное свята, калі яна ў свой дзень нараджэння прыйшла на свой першы рок-фестываль Out Loud, і гэта было такое вялікае ўражанне для маей дачкі і такі цуд, які мы зрабілі, калі набылі гэтыя квіткі і прыйшлі разам з ёй на гэты фестываль. А хацела яшчэ спытаць наконт, калі табе больш падабаецца праводзіць фестывалі? Ці ўлетку, ці ўзімку, ці восенню, ці вясной? Я вярнуся да свайго улюблёнага фестывалю «Грай». Чаму? Таму што, як правіла, фестывальны сезон — гэта пра лета. Класіка. Але пры гэтым тое, што фестываль «Грай» праводзіцца 5 верасня, то бок усё, калі іншае амаль так ты ведаеш, што у палякаў лета цягнецца да 21 верасня. Ну, у палякаў такі календар, што вясна сканчаецца 21 пасля мая, што ў нас там? Травень? Чэрвень. 21 чэрвеня пачынаецца лета з 22-го. І лета цягнецца да 21 верасня. Таму гэта яшчэ лета. Гэта азначае, што ўсіх палякаў мы чакаем таксама на фестывалі «Грай», таму што, ну вось, адказвайце за свае. І зараз мы паслухаем цудоўную песенку пра лета. І гэта будзе «Рэспубліка Паліна», і песня так і называецца «Лета». Не, мы яе не паслухаем, таму што я тут не магу яе ўключыць. Прабачце, калі ласка, даражэнькія мае, штосьці мы тут заблыталіся, але тады працягнем гаварыць пра лета і пра фестывалі. Я магу, дарэчы, вярнуцца да пытання таго, ўсё ж такі лета альбо зіма, таму што датычна зімы, можа, сапраўды вось у беларусаў не існуе такой вялікай традыцыі тут эміграцыі, прыватнасці, ладзіць нейкія канцэрты і гэтак далей, тому што, як і палякі, уласна, беларусы амаль што ўжо там сыходзяць у спячку, перанялі мы гэтую самую традыцыю, ну і разам з тым, тое, што калі там час ад часу беларусы прачынаюцца кшталту там 4-5 студзеня і штось такое постнавагодняе, посткаляднае ладзіць, для мяне гэта таксама вельмі такая прыемная штука. Ну і разам з тым, пакуль ёсць магчымасць атрымліваць задавальненне ад летняга фестываля, то, канешне ж, па ўсіх франтах ўсё, што толькі магчыма, прычым не толькі буйнога памеру, але ж яшчэ і прыватныя яны заўсёды таксама вельмі камерныя. Вось не так даўно у Варшаве адбыўся канцэрт, пра які крышачку пазней і распавяду. І вось маленькі факап мы пераадолелі, і зараз паслухаем ўсё ж такі песенку «Лета». Ой, як хочеться літа, в власну казку велеши моє чорний заплетай блакитні краски в полі, полюшка полі, сарафани з бавовни, де ти у хаті чи звонку, відгукнися, мой цудовний. Леточка, лето, ровер, летящі птушки, короткі сукенки, ди як кропочки, веснушки, виля мора, ми дома танчим з ранку до ранку, лащить соняк і скуру, хутко червоніють ствари. Леточка, лето, пах, поветрить солодкий, ти цілуєш так сміло, покуль дождик лє піщотне. Леточка, лето, і казачі не сором, ночкою темною разом ми з тобою подлічим зорки.
сюды сустракала, босая нож табе песню спявала, пакуль дождь падаў і сонца грала, кропелька лета, леточка, лето, лето, леточка, лето. Нават у цені, а не водны ў небе хмаркі. Лета, летачка, лета, шчыра вас закаханыя, так мару аб такім я, шчасця буду п'яны. Ой, як хочацца лета, уласную казку, валасы мае чорныя заплятай блакітнай краски. Ой, як хочацца лета, лета, леташка, лета, лета, леташка, лета. А зараз хачу спытаць пра факапы і магію фэстаў. Вось калі ты працуеш па той бок сцэны, дзе праходзіць тая мяжа паміж поўным хаосам ва ўсім арганізацыйным працэсе і тым самым фестывальным цудам, калі ўсё нарэшце працуе і працуе добра. А тут павінна быць розніца паміж дзейнасцю вядучага і паміж дзейнасцю каардынатараў. Вось у каардынатараў унутры, калі яны сутыкаюцца з рознымі пытаннямі, можа быць проста такі хаос, што вой-вой-вой. Іх задача разруліць так, каб на выхадзе ў галаве артыстаў, у галаве вядоўцаў і гэтак далей не было гэтага хаосу. Як паказвае практыка, так бывае далёка не заўсёды. Але разам з тым, я думаю, што гэта рэальна. Ну і таксама мне падаецца, што вядучыя могуць у сябе ў галаве мець вось гэтыя хаатычныя нейкія думкі ў пэўны момант, але іх задача, каб на выхадзе ўсё гучала складненька, міленька, лагічненька. Гэта практыка, гэта ўся практыка, правда. А паслухай, вось сёлета ты вела і фестываль Тутака, і Летуцень, і чым яны адрозніваюцца, і чым яны падобныя. І які б з фестываляў ты больш параіла для наведніка? Вось калі грошай на адзін квіток, на які ісці? Калі грошаў на адзін квіток, то ісці на Тутаку. Ведаеце, чаму? Чаму? Таму што Тутака за квіткі, а Летуцень бясплатна. Таму вы едзеце на два фестывалі. Добра, адразу на два. Так, это правда. А што датычна вайбаў фестываляў, яны сапраўды розныя. Таму што Тутака гэта, па-першае, некалькі дзён. Там актыўная праграма сёлета была з пятніцы па нядзелю ўключна, з раніцы да позняга вечара, да ночы, окей, назовем гэта так. І там шмат што было рабіць. Я, у прыватнасці, на фестывалі Тутака ў гэтым годзе вела панель нефармальныя сустрэчы з артыстамі. О, раскажы, калі ласка, некалькі словаў, што гэта такое і як ўсё прайшло. Звычайна яны працягваліся каля паўгадзіны, плюс-мінус. Ну, хаця, окей, там была сустрэча яшчэ з Максімам Знакам, якая на 1,5 гадзіны штосьці такое расцягнулася, з Марай Тамковіч, з рэжысёркай Пад шэрым небам. Так. Фільма, так, ведаем, вельмі любім. На рэальнай гісторыі заснаваная пра Кацю Андрэеву. І мая задача была правесці гэтыя сустрэчы і быць не толькі ў якасці там вядучай, але ж яшчэ і мадэратаркі, таму што праходзілі людзі, задавалі свае пытанні. Для мяне было вельмі паказальна, што некаторыя людзі праходзілі на гэтыя сустрэчы пасля таго, як яны ўбачылі артыстаў на сцэне, на галоўнай сцэне фестывалю Тутака. Бок іх настолькі захапіў гэты выступ, што яны вырашылі прайсці пазнаёміцца. Я вельмі люблю, калі такія штукі адбываюцца, таму што нават калі у Мінску быў час дваровых канцэртаў, людзі не ведалі, хто такія беларускія артысты, што яны там робяць і гэтак далей. І вось раптам яны выходзяць на у гэтыя двары свае, далёка не заходзяць, але ім
тут открываецца які цікавы, класны гэты музычны свет, сусвет Беларусі. Гэта падтрымліваецца, праўда. Што датычна фестывалю «Летуцень», то так, гэта актыўнасць на дзень адзін, але вельмі насычаны дзень. Мы запускаліся штосьці каля 11-12 гадзіны і да 10 гадзін вечару, пакуль працуе гэты парк Йордана. Там таксама вельмі шмат розных і дыскусій, і сустрэч, і 3 сцэны, пра якія крышку раней узгадывала. І для мяне вельмі паказальна, што часта людзі, якія працавалі на адной сцэне, папросту не мелі магчымасці наведаць іншыя пляцоўкі, хаця гэта было сапраўды цікава. Просто пра тое, што іх пляцоўка была вельмі насычаная. Гэта пра тое, што калі ты праходзіш на фестываль, ты можаш захраснуць дзесьці на адной кропцы, хаця насамрэч фестываль яшчэ вельмі багаты. І паказальна было, што паколькі гэта івент з бясплатным уваходам, і палякі ў Кракаве таксама гуляюць, менавіта фестываль «Летуцень» бываецца ў Кракаве, а тутака пад Беластокам, то вось палякі, якія гулялі на фестывалі «Летуцень», яны таксама закрасалі там у нас каля этна-сцэны, заставаліся, цікавіліся. Ой, я спадзяюся, што адбывалася вось гэтая узаемапавага, узаемапранікненне розных культур, беларускую, польскую. У нас там яшчэ і украінцы былі. Карацей, вельмі насычана і цікава было, сапраўды. Гэта вельмі прыемна чуць. Ты працавала на розных пляцоўках, на вялікіх і маленькіх. І ці аднолькавыя гэта для цябе, як для вядоўцы, пачуцці? Працаваць на вялікай сцэне ці на малой? І аднолькавыя ли хваляванні, ці розныя? Я банюся, што можа быць, дзесьці гэта ўжо і мой хіп, але я ўжо такога моцнага хвалявання, як гэта было на пачатку, ўжо даўно не адчувала, хаця хацелася б, насамрэч, прызнаюся. Але мне заўсёды цікава камунікаваць з людзьмі. Па атмасферах, па энергетыцы гэта не розны івент, канешне, таму што калі гэта больш малая прастора, калі вы там больш шчыльна адзін да аднаго, то хочацца ствараць вось гэтую лямпавасць, камернасць, утульнасць і гэтак далей. А вось вялікія памеры кшталту там буйных фестываляў, гэта ўжо пра паараць, гэта ўжо даць драйву, запаліць як мае быць, і сапраўды гэта таксама кайфова і ў першым і ў другім выпадку, але тое, што трэба даваць розныя настрой, мне падаецца, і людзям яно таксама вельмі розныя трэба. Вось зараз, да прыкладу, тыя ж самыя Джей Морсы, яны паехалі ў свой летні тур, і ў іх камунікацыя, вось зараз у гэтую хвіліну, у іх адбываецца канцэрт у Кракаве. О, супер. Так, і у іх там настолькі ўсё цесна, у іх там welcome drink адразу, каб усе расслабіліся на пачатку. Затым камунікацыя гэта не толькі выступы, гэта не толькі пра музыку, але ж яшчэ і пра тое, чым жывуць Уладзімір Пугач і іншыя артысты. І гэта нейкае а-ля сяброўскае кола, я б сказала, што гэта так. А які самы буйны фэст ты вяла? І што для цябе там было найбольш складанага, ці цікавага, ці захапляльнага? Гэта быў, я думаю, што фестываль «Наш Грунвальд» у Беларусі, у Дудутках ён адбываўся. Там было штосьці каля 10 000 чалавек. Гэта актыўны і рэканструктарскі рух. Гэта і музычныя актыўныя праграмы, таму што ў іх заўсёды адбываецца ў дзень вось гэтыя рэканструктары, там шмат розных іспытаў. І ўвечары заўсёды пасля бітвы, так называецца канцэрт традыцыйны, які адбываўся там. Гэта міжнародная падзея, з розных краін прыязджаюць не толькі рэканструктары, але ж яшчэ і музыкі. Мне падаецца, што гэта быў цікавы досвед, крышку хваляўнічы для мяне ў тым плане, што ў мяне не было тады такога досведу вядзення фэстаў. Але класна, што побач са мной быў Саша Памідораў. Мы разам вялі гэты івент. Што датычна выклікаў розных, там была замалёка, што мы праводзілі ці то акцыён, ці то яшчэ... Нейкая камунікацыя ў нас была з залей. І так атрымалася, што Саша застаўся на сцэне, а я пайшла да людзей на вось гэтую зону, там, дзе трава і ўсё. І мікрафон пачаў выдаваць усе гэтыя затрымкі, то бок я кажу, але тое, што я кажу, там праз некалькі секунд толькі адлюстроўваецца.
і не згубіцца ў гэтай сітуацыі тады, калі ты кажаш адно, у вушах ляціць з другой, гэта вельмі складана насамрэч. Я памятаю, што я нават у гэтай замалёўцы напрыканцы, калі ўжо там зразумела, у чым можа быць асаблівасць, як можна прасцей выруліць усю гэтую сітуацыю, я просто заплюшчыла вочы і слухала слухаўкі, вось тое, што там. Божачкі, мне нават цяжка уявіць, якое гэта можа быць унутранае хваляванне ад гэтага. Там хутчэй уже, ведаеш, пераключаецца з моманту хвалявання на не згубіцца. Так усё трымаемся, ідзем, усё. Ну, але нармальна, вырулілі. Супер, супер. Ты шмат знаходзілася таксама і ў журы розных музычных конкурсаў. І што для цябе было важна тады? Ці застаецца гэта важным і цяпер, і ці зараз ты, можа, таксама працуеш у журы недзе? Ну, мэта накіравана кшталту раз на месяц я хожу ў журы. Не, такога няма. Час ад часу просто запрашаюць на розныя івэнты. І вось я знаходзілася таксама ў журы фестывалю «Грай». Але гэта адбываецца так выбарачна, я б сказала. Што датычна эмоцый адчуванняў, вельмі важна на жывых выступах для артыстаў у першую чаргу даваць драйвовы запал, эмацыйны запал. Калі гэта нават лірычная кампазіцыя, чалавек павінен даць публіцы разуменне, што ён знаходзіцца з ім на адной хвалі. То бок не проста сам у сабе штосьці там бармоча на сцэну ў гэты мікрафон, але каб быў гэты канект, гэта вельмі важна. А як ты лічыш, ці ёсць сэнс хадзіць на фестывалі, каб атрымаць асабісты канект, каб атрымалася каханне з першага погляду? І ці так здараецца? Можа, ты ведаеш нейкія пары, у якіх пачаліся стасункі з фэсту? Я магу сказаць, што ў нейкі момант мае стасункі у пэўным сэнсе яны таксама пачаліся з фэсту, таму што хлопец, з якім мы там па факце пачалі сустракацца, мы пазнаёміліся, развіртуаліліся, так бы мовіць, менавіта на падзеі. Гэта прикольна. Яшчэ я ведаю, што ёсць класны гурт РСП, і часу да часу там да іх звяртаюцца, што яны хацелі б зрабіць прапанову сваёй дзяўчыне. Не ў сэнсе, не РСПшнікі хацелі б зрабіць прапанову, а менавіта на іх канцэрце. Праз іх, конечно. на іх канцэрце. Лірыка таксама, Наві бэнд. Ну вось, ці можна ўявіць, што гэта не песні беларускія пра каханне, і што тут неяк можа абысціся без лямур. Канешне, асабліва калі ў цябе на сцэне там стаіць Ксюша і Артём, муж і жонка, то, конечно, ўсё зразумела, што будзе. Ведаеш, я калі слухаю Наві бэнд, нават праз Spotify ці YouTube, мне таксама хочацца цалавацца. А што ўжо гаворыць пра энергетыку жывога канцэрта? Безумоўна, гэта дрыжыкі, канешне, па скуры. А яшчэ магу сказаць, вельмі класны кейс быў у гурта «Эрдарат». Фолк, наш калектыў сярэднявечнай музыкі. Яны зараз жывуць у Берліне, не так даўно ў іх нарадзілася дзіця. Там таксама лідары на вакалах Вова і Надзя. І ў іх нават вяселле было на сцэне. Гэта быў клуб «Рэпаблік». Божахна, гэта было так прыгожа. Клас. А яшчэ я ведаю нават, што на гэтым канцэрце мама Надзі, вакалісткі, пазнаёмілася са сваім будучым мужам менавіта на гэтым самым канцэрце. Божачкі, я ўсіх запрашаю хадзіць на фестывалі, хадзіць на жывыя канцэрты беларускіх музыкаў і распавядаць пра свае стасункі, пра сустрэчы, знаёмствы, якія пачаліся на гэтых канцэртах і фэстах у соцсетках, і гэта будзе вельмі прыемна, здаецца мне, музыкам, таму што не толькі ганарары, і не толькі музыка, але і яшчэ вось такія цудоўныя гісторыі натхняюць на новыя песні. Безумоўна. А калі б табе трэба было апісаць сваё цяперашняе беларускае жыццё ў Польшы аднім сказам ці аднім музычным трэкам, што б гэта было? Што датычна адным сказам, гэта, напэўна, яшчэ ў мяне з беларускіх часоў. У гурта «Петля пристрасця», які, на жаль, распаўся, але тым не менш, быў такі радок,
нават надрукаваны на цішотках як мерч. Где веселье, там і я. І мне падаецца, гэта настолькі пра журналісцкі лад жыцця, настолькі пра гэтыя фэсты, канцэрты і гэтак далей, што там... Сэнс песні можа быць не цалкам адпавядаць гэтаму радку, але менавіта калі штось такое актыўна адбываецца, мне нярэдка ў галаву праходзіць гэты самы радок. Ну і яшчэ, окей, з такога больш позняга гэта радок з... і сам трэк, напэўна, «Ночы» і «Лейбонік» бяда, тому што яно перагукаецца з нашымі рэчаіснасцямі, тому што, нягледзячы на ўсё, мы працягваем танчыць. Давайте тады паслухаем гэты цудоўны трэк. Усяго мала прасная страва, пацаладжальнік можа на. Трымайся, пакуль не досыць, божа, ці жыццю трывожана. Ды та чорта сінгулярнасць, усё адначасна нічога. Хай будзе пам, а што, а пасля мы танчым на ўсю, хоць і бяда. Рушанец першы, другі, толькі, на жаль, не трэці. Мы прачнёмся іншымі, праўда, толькі зноў на пачатку. З паляўнічых і спіральнікаў да вегетарыянства. Хай будзе пам, а што, а пасля мы танчым на ўсю, хоць і бяда. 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 Змрочныя танцы надрыўнай жалобы, Езуня звісае ўніз галавой. Табе так пасуе чорная сукня, цябе стварыў Бог, каб была удавой. Каджіма, інвенцію тубі, май бридж бэбі, святая ікона ў стылі дада. Я буду з табою танцорам на свяце, дзе гора, не гора, бяда, не бяда, дэкадансавы дэнс. Поту пясочак, хай носам кроту бензін нашай ночы. З глузду зляцелі, але ж дурачкі, рэйс без пасадкі ніхто не саскоча. Які ў нас курс, а што ідзеш воўча? Суддзя ад краю, інакш прыйдзем мы. Больш чым каханкі, менш чым сябры. Гары, ну гарам, гарам, гары. Тут спопила наша спаленных тело, на тёплых устойчив сидели. Душа, что не стал на крыло, затанцевался и выполз. Храм твое тело, я помню, те холод от твой, и ничто лишь когда. Хай будзе пам, а што, а пасля мы танчым на ўсю, хоць і бяда. Цудоўная песня, але ж здаецца мне, што зараз жывем мы ў такія часы, што не ўсе фесты і не ўсе падзеі ў нас пра радасць, шчасце, вяселле, але і шмат чаго пра гора-бяду, падтрымку, салідарнасць. Вось, можа, раскажаш нам, як беларускія музыкі дапамагаюць адзін аднаму, як яны выражаюць сваю салідарнасць цяпер? Так, сапраўды, гэта для мяне адзін з самых паказальных фактаў, тому што літаральна на пачатку гэтага тыдня у Beerstation Прага адбыўся канцэрт у падтрымку аднаго з музыкаў гурта «Ковельскія псы». Гэта андэграўндны калектыў. І у яго і раней былі праблемы, і тут ён трапляе ў шпіталь тэрмінова. Скруціла чалавека так, што проста вельмі дрэнна ўсё было. І вельмі хутка адзін з паплечнікаў па гурце «Ковельскія псы» сабраў лайнап. Таксама гэта галоўным чынам былі аднаграўдныя каманды, там таксама прадстаўнікі былі К6 Live музычнага праекту. Усе гэтыя людзі сабраліся, зрабілі класны канцэрт. Beerstation Прага быў поўнасцю забіты людзьмі, што вельмі парадавала, тому што ў такую спёку гэта трэба было пастарацца. І я, канешне, вельмі рада, што Дзеніс зараз ужо выйшаў з гэтага шпіталя, але тое, што беларускія музыкі могуць сабрацца і падтрымаць адзін аднаго, мне падаецца, што гэта вельмі важна і асабліва каштоўна тут у эміграцыі, калі ўсім няпроста.
Так, гэта вельмі яскравы прыклад для ўсіх нас, для беларусаў, каб мы аб'ядноўваліся і падтрымлівалі, безумоўна, не толькі музыкаў, а адзін аднаго. І ў сям'і, і ў працы, і проста нават у соцсетках людзей, з якімі мы не знаёмыя, але яны патрабуюць дапамогі. І калі у табе ёсць рэсурсы падзяліцца нечым, ці грашыма, ці добрым словам з чалавекам, якому патрэбна твая падтрымка, тады разумееш, што ў цябе не ўсё так дрэнна, і тады адчуваеш сябе, мне здаецца, больш чалавекам. Сапраўды. І гэта вельмі каштоўна і істотна для кожнага з нас, бо калі мы зараз можам падтрымаць адзін аднаго, то заўтра нехта падтрымае і нас. І для мяне гэта вось пачалося, можа, і нават не ў 20-м годзе, а можа, раней, у 19-м, з ковіду я заўважыла гэтую вялікую салідарнасць беларусаў, і мне вельмі важна і каштоўна, што мы не згубілі яе. Не згубілі не тыя, хто засталіся на Беларусі, не тыя, хто з'ехалі за мяжу. Гэта салідарнасць працягвае быць з намі кожны дзень. І яшчэ засталося ў мяне пытанне для цябе, галоўнае пытанне гэтага інтэрв'ю, як ператварыць не толькі лета, але і ўсё сваё жыццё у фестываль. І ці трэба гэта рабіць? Мне падаецца, што вельмі класна, што лета бывае раз на год. Класна, што зіма бывае раз на год. Класна, што восень бывае раз на год. Што ёсць вось гэтая унікальнасць. І што цалкам пераводзіць усё гэта на ўвесь год, я б не рабіла гэтага. Мне падаецца, што класна, калі ёсць нейкія змены ў нашым жыцці. Пры гэтым я заклікаю ўсіх хадзіць, канешне ж, на канцэрты, на фестывалі, тады, калі яны ёсць. Таму што фестывалі яны ж адбываюцца не толькі ў летні час. Яны, можа быць, нашмат больш рэдкія, але і ў іншыя сезоны таксама ладзяцца. Запрашаю ўсіх таксама сачыць і за тым, што адбываецца не толькі ўласна ў Польшчы, альбо ў вашай краіне, дзе вы жывяце. Класна, калі у вас ёсць легалізацыя, віншую беларусаў з гэтым, калі што. Але калі, да прыкладу, у вас ёсць магчымасць выехаць кудысьці ў Берлін на фестывалі, там таксама ёсць. І яны ўсе будуць адрознівацца па сваіх вайбах. Таму што купалі, да прыкладу, у ЗША гэта адно, купалі ў Польшчы гэта іншае. Класна, калі у вас ёсць яшчэ магчымасць наведаць фестывалі альбо канцэрта ў Беларусі. Я заклікаю рабіць гэта, пакуль ёсць такая магчымасць. А скажы, ты больш любіш прысутнічаць на фэстах як вядоўца ці як госць, як наведвальнік канцэртаў? Дзе ты больш адчуваеш сябе прыемна і разняволена? Мне падаецца, што ў мяне ўжо прафдэфармацыя, і мне становіцца не тое, каб сумна быць проста наведвальнікам, але я разумею, што я хачу штосьці рабіць. Я магу не быць вядоўцай, я магу працаваць там як радыёжурналістка, таму што цяпер я на радыё таксама працую, але рабіць штосьці, пасля чаго ёсць нейкі выхлоп. Пасля чаго я не проста схадзіла і сказала: «О, класна было». Але ж яшчэ і зрабіла, але ж прынесла яшчэ людзям штосьці, нейкіх музычных настрояў, вайбаў, адкрыццяў і гэтак далей. Я кайфую ад гэтага, праўда. А што ты хочаш пажадаць нашым слухачам і нашым беларускім музыкам? Каб гэта здзейснілася, каб мы зараз падтрымалі кцюкі і гэта здзейснілася ў нашым жыцці? Што датычна музыкаў, будьце смялейшымі. Мне падаецца, з гэтага пачынаецца поспех. Музыкам, 95% я заклікаю да таго, каб у вас былі менеджеры, таму што яны часта арганізацыйныя моманты выратоўваюць, гэта класна. І будьце больш адкрытымі да камунікацыі з публікай. Хаця насамрэч, як паказалі тыя ж самыя нефармальныя сустрэчы, усе яны адкрыты, усе яны гатовыя. Таму welcome, запрашам. Я, як музычная журналістка, таксама, калі што, гатовая вам дапамагчы, таму стукайцеся ў прыватныя соцсеткі і будзем на сувязі. Што датычна публікі, што датычна людзей, класна, калі у вас пашыраецца далягляд. Гэта можна зрабіць таксама і праз культурніцкія івэнты. Таму хадзіце
Падтрымлівайце абавязкова, канешне ж, беларусаў. На іншых таксама звяртайце ўвагі, таму што гэта таксама вельмі цікава, бывае насычана. І наогул самае галоўнае, слухайце сябе, а не мяне. Вось так. Цудоўнае пажаданне, цудоўныя словы. Я яшчэ раз запрашаю нашых слухачоў на фестываль «Грай», на музычны беларускі фестываль «Грай», які адбудзецца 5 верасня у Варшаве. У клубе «Неба». У клубе «Неба». Набывайце квіткі, прыходзьце, калі ласка, падтрымлівайце сваіх музыкаў, рабіце са свайго жыцця свята. Нават калі гэта будзе не кожны дзень, а калі гэта будзе раз на месяц, можа нават раз на год, прыходзьце, хай музыка гучыць. Дзякуй вялікі за запрашэнне, была рада быць сёння разам з вамі. Дзякуй. Прывітанне, гэта Крысціна Кава і праграма «Беларускае золата» на імі радыё.